Привітання усім. Рада почати сьогоднішній івент, який називається, нагадую, «Роля сучасної літератури у формуванні культури ровності». Цей івент проходить у межах тижня супротифашизму і антисемітизму, який зорганізували наші шановні Human Константа. Вони тут є. І нас тут є 4 чоловіки. Моє ім'я Віка Біран. Я буду сьогодні допомагати тому, щоб цей івент відбувся. Разом з нами ще сидять наступні чудові люди. Це філософ і літераторка Лілія Ільюшина. Це письменник Альгер Бахаревич. І це перекладчиця і кураторка Ірина Герасимович. Трохи у технічних моментах ми розмовляємо з мікрофонами. Це не вельми там приємно часом, дистанцію, все таке, але ми відео робимо. І тому буде вельми на відео добрий гук. Поклопотимся про наших шановних тих, кого сьогодні з нами тут не можуть бути. Я ще ми будемо так само фотографувати, і коли раптом у аудиторії є люди, які не вельми хочуть потрапити на фото, коли ласка, дайте який-небудь нам знак. Нема. Я ще повинна сказати, що буде завтра ще великий івент, так? Завтра. Він заключний во всім гэтым цыкле, і он будзе праходзіць у ОК-16, і там будзе фрі-маркет, там будзе канцэрт, і трэця нейка вельмі важная штука. Вельмі шмат лекцій і дыскусіў. Вельмі шмат лекцій і дыскусіў, так. Таксама будзем рады там усіх бачыць. Можа, мы таксама дойдзем, хто ведае. Вось, сьогоднішні івент хочацца наступным чынам зрабіць. Мы будзем задаваць пытанні нашым шановным людзям, якія тут ёсць. Калі у вас таксама ёсць нейкія пытанні, дык вы іх там запамінайце, і пасля мы іх таксама выкарыстаем, окей? Ну ўсё, пойдзем, як гэта ўсё будзе ў нас. Першае пытанне, яно пра культуру роўнасці, і гэтае слова мы выкарыстоўваем у назве нашага івента. Можаце троху расказаць, як вы для сябе разумееце, што гэта такое культура роўнасці, для каго яна і як яна фармуецца, калі ласка. Хто гатовы пачаць? Добрый вечар усім. Мне насамрэч вельмі складана адказаць на гэтае пытанне, што такое культура роўнасці, менавіта вось культура роўнасці. Я бы сыходзіў з таго, што ўсе мы найперш людзі. І калі ўзнікае сітуацыя, што кагосьці з нас пачынаюць лічыць меншымі, скажам так, людзьмі, чым усе астатнія, з усімі наступствамі, калі лічыцца, што пэўныя катэгорыі людзей могуць мець менш правоў, менш магчымасцяў, і гэта нейкім чынам нават можна законодавча оформіць, падвесці пад гэта нейкую базу, то вось тады мы трапляем у такую небяспечную сітуацыю нероўнасці. Так што вось я бы для сябе сфармуляваў бы так, што культура роўнасці, гэта ёсць супрацьлегласцю нероўнасці. Ну і я магу натуральна прыводзіць прыклады, але па-моему яны відавочныя, калі вось пэўныя палітычныя дзеячы, культурныя дзеячы, напрыклад, заяўляюць з высокіх або не зусім высокіх трыбунаў, што вось мы натуральна за роўнасць, але вот ёсць вот сярод нас такія вот, ну, якіх вот можна трошачкі, можа быць, абмежаваць у іхніх правах па нейкіх там прыкметах, падставах. То тут узнікае гэтая небяспечная сітуацыя, і можна казаць, што культуры роўнасці ў гэтых людзей няма. Мне будет отказ вельми близкий до того, что сказал Альгер, потому что люди, вот он сказал, для меня это так само вельми-вельми важный момент, и я для себе зразумела, что я сыходжу с понятия «персон» немецкое, вот якое принятое у экзистенцийной терапии, теологотерапии, то бок «персон» — это особа, это то, что уластиво любому человеку, неважно якого, и он будет узросту, ти то это немовля, ти то это старый человек, ти то гэта чалавек хворы, ці то нават, ну не ведаю, абсалютна, наколькі чалавек, які не зусім усведамляе сябе чалавекам, ён таксама персон, вось гэта абсалютна недатыкальнае ядро, ядро ў кожным чалавеку. І мне здаецца, што культура роўнасці, гэта культура, якая пабудавана на тым, што мы
бачым у сабе гэтае ядро, персону, асобу, і мы бачым у іншых людзях гэта ядро, асобу, і мы камунікуем ад гэтага ядра да гэтага ядра. Гэта ў ідэале, вядома. І тады мне здаецца, моманты няроўнасці, яны проста здымаюцца, таму што іншы, калі я бачыў сабе асобу, то я прымусова бачыў іншым таксама асобу. Я не магу яе не бачыць. Гэта ўжо проста такі ракурс зроку. І адпаведна я вызнаю за гэтым іншым абсалютна тыя самыя пачуцці, памкненні, патрэбы, якія ёсць ува мне. І мне здаецца, што культура няроўнасці яна акурат будуецца таму, што у нас вельмі шмат людзей, якія абсалютна не разумеюць, што гэта такое быць чалавекам. І якія абсалютна не ўмеюць з сабой абыходзіцца. Ну, гэта сапраўды складана, там што ўявіце сабе, нас закінулі ў гэты космас, на гэты шарык. Ніхто нічога не сказаў, ніякіх абяцанняў ніхто не даваў, ніякіх гарантый ніхто не даваў. І справіцца з гэтым быццём сапраўды вельмі складана. Вось, і таму я назіраю, што людзі, ну, і зараз, я думаю, што гэта спрадвеку так было, яны вельмі часта адкідваюцца ў нейкія свае страхі, і вось страхі пачынаюць адыгрываць важнейшую ролю, ніж вось гэта адчуванне свайго вельмі крохкага, але вельмі-вельмі каштоўнага жывога ядра асобы. Ірына, вось згодна з вашай канцэпцыяй, ці дапушчальная такая сітуацыя, калі з якім-небудзь чалавекам не хочацца камунікаваць. Калі ты гэтага кантакту не шукаеш, калі ты проста кажаш, мне гэта не трэба. Само і ці ўсё гэта яшчэ роўна? Само сабой, вядома, калі, ведаеце, вядома, гэта не значыць, што я вось такая буду, адчуваючы асобовасць сваю і іншага, што я буду там адкрытая і заўжды там прымаць усіх, вядома, само сабой, але тым не менш гэта не адмяняе таго, што я бачу ў гэтым іншым чалавеку ядро і асобу, само сабой. Гэта ўжо іншае, як мы выбудоўваем стасункі, гэта мне здаецца таксама вельмі такая асобная, вельмі цікавая тэма, але само сабой, гэта не як гэта называецца? Мір, дружба, жвачка, абсалютна не. Гэта і ў тым ліку і прызнанне складанасцяў гэтага быцця, і прызнанне таго, што нам можа быць невыносна цяжка часам, цяжка адно з адным невыносна. І гэта адказнасць, таксама, мне здаецца, вельмі важна паняцце ў культуры роўнасці, гэта менавіта адказнасць, адчуванне адказнасці. То бок мы не абавязаныя паважаць усіх? Не, я такого не сказала. Хіба я такое сказала? Не, камунікаваць і ўваходзіць у стасункі. І калі я не ўваходжу з кімсьці ў стасункі, гэта цалкам можа быць таму, што я паважаю сябе, я паважаю гэтага іншага. То бок гэты не кантакт таксама можа быць выразам павагі. І зноў жа, што, ну, бо гэта мне здаецца нельга сказаць там, мне абавязана, не абавязана. Я ўвогуле не люблю мысліць у гэтых катэгорыях, абавязаная ці не. Рабіце што хочаце, але плаціце за ўсё спаўна, так? Ну, то бок тэарэтычна, напэўна, можна што ўсё што заўгодна, за што ты можаш несці адказнасць. Адказнасць, мне вельмі падабаецца, што ў гэтым слове заўжды ёсць слова адказ. За што ты можаш адказаць перад сабою, перад іншымі. Неяк так. Ну, я хутчэй пайду крышачку супрацьлеглы бок, як нудны філосаф. Я пакуль ехала, доўга разважала наконт таго, што такое культура роўнасці. І першае, што я тут бачу, гэта відавочны парадокс. Калі мы кажам культура роўнасці, мы інтуітыўна маем на ўвазе, што гэта тое, што тычыць усіх людзей, тое, што нам прыналежнае ад нараджэння. Але само слова культура мае на ўвазе, што гэта нешта не зусім натуральнае, гэта тое, што будзе ўзрошчанае.
І тут я нават з кніжкамі разумнымі сюды прыехала і хацела паказаць кніжку Вольгі Шпарагі, якая шмат-шмат разважае наколькі культуры роўнасці, ну, наогул з саміх паняткаў справядлівасці, роўнасці. І таму мой адказ, чым ёсць культура роўнасці, гэта насамрэч практыкі няроўнасці. Чаму? Калі мы патрабуем, ці ад нас патрабуюць чагосьці, звычайна да нас ставяцца акурат як да роўных і аднолькавых. І той прымус, які мы адчуваем з боку дзяржавы, напрыклад, альбо нейкіх іншых суб'ектаў, супольнасцяў, якраз палягае на тым, што нас лічыць такім жа, як і я, і як і іншы, як і та. І таму нашая справа давесці праз дысэнсус сваю адметнасць, не праз далучэнне, а акурат праз дысэнсус. І таму культура роўнасці для мяне гэта, зноў-такі паўтаруся, гэта практыкі няроўнасці і разуменне гэтай адметнасці. Бо калі ўзгадваць нават той самы экзістэнцыялізм, пра які вось тут нам ужо перада мной спікер узгадвала, мы ўсё роўны, бо мы рана ці позна памрэм. Гэта ўжо тое, што гарантуе нашу роўнасць. Гэта акурат тая роўнасць, якую мы маем ад нараджэння. А ўсё астатняе будзе развіццё нашай няроўнасці. Вось праз гэты парадокс я і дэкларавала свой адказ. Невялічкі каментар, здаецца, што гэта абсалютна не іншы бок, таму што акурат калі прызнаваць за роўны элемент роўнасці асобу, то мы вымушана прыйдзем да практык няроўнасці, таму што калі я вызнаю асобу, то я бачу гэтыя абсалютна розныя праявы асобы, рознае жыццё. Я даю чалавеку права, і я іншае права на тое, каб выбудоўваць удалае з яго пункту гледжання жыццё тым спосабам, які ён лічыць найлепшым. Іншая справа, што ў некаторых няма выбару, таму што вось гэты спектр спосабаў, якім можна выбудоўваць сваё перабыванне ў гэтым свеце, яно для шмат каго вельмі, для нас усіх, магчыма, вельмі абмежаваны спектр, але вось дзякуючы літаратуры можна гэты спектр пашырыць, а калі літаратуру мастацтва прыняць, то гэты спектр увогуле будзе вельмі-вельмі вузкім, таму мне здаецца, што мы вельмі у падобным накірунку з вамі разважаем. Я б згадзілася, калі б не адно не. То бок, мне абсолютно імпануе насамрэч пра тое, што вы кажаце, і калі б мне быў настолькі прыдатны той же экзістэнцыялізм, да якога я, ў прынцыпе, з сімпатыяй стаўлюся, але што мне, зноўкі, як філосафу, не як асобі, грамадзянкі там, не падабаецца, за што я просто мушу зачапіцца. Разумееце, калі мы кажам прызнанне, калі мы кажам асоба, мы апелюем да рацыянальных структур, мы апелюем да таго, што я разумею, што я раблю, што іншы таксама разумее. Вось вы ўжывалі слова адказнасць, да? Але гэта зноўткі тое, што з'яўляецца ўласцівасцю рацыянальнага еўрапейскага суб'екту, які мае пэўную гісторыю, ну, само становленне гэтага суб'екта. Гэта тое, што мае пэўныя практыкі ўжывання, сам канцэпт правы чалавека, яны паўсталі з еўрапейскай практыкі, а гэта тое, што не з'яўляецца, гэта тое, што выдаецца за натуральнае, а такім не з'яўляецца. І, на жаль, гэта бывае такія сітуацыі, калі мы проста прыкрываем з гэтымі канцэптамі, ну, закрываемся так ад таго самага быцця. І ў гэтым сэнсе нават самыя добрыя словы і нашыя самыя лепшыя памкненні, ну, толькі маскіруюць праблему. Я тут ўжо, даруйце, не буду паглыбляцца ў філасофію. Я непасрэдна, у мяне ёсць каментар. Па-першае, я хацела сказаць, што я ўсё ж такі спасылалася не на экзістэнцыялізм, а на экзістэнцыйную тэрапію і логатэрапію ў традыцыі Франкла і Ленгле, Рола Мэй і гэтак далей.
Вось. І таму гэта на контрацыянальнасці. То бок мне здаецца, што гэта ўжо крыху паслабляе. Мне здаецца, што калі мы пачынаем прыслухоўвацца да гэтага ядра, я вельмі свядома спачатку выкарыстала слова «перзон», бо яно нават у псіхатэрапеўтычнай літаратуры не перакладаецца. Яно так і застаецца, вось гэта «перзон», «персона» і гэтак далей. То калі мы пачынаем прыслухоўвацца, то мы, хочаш не хочаш, пачынаем адчуваць павагу да гэтага ірацыянальнага. Бо, вядома, не ўсё мы можам патлумачыць, а часам, магчыма, і не трэба тлумачыць. І вялікі пласт літаратуры акурат пра тое, што ёсць гэтыя ўзаемасувязі ў свеце, якія трэба проста успрымаць, не трэба, мы вымушаны іх проста ўспрымаць, якія мы ніколі не зможам патлумачыць. І тут я з вамі цалкам згодна, што адкат вот гэтыя структуры і канструкты, я, напрыклад, мне абсалютна і алергічнае стаўленне да любой ідэалогіі, таму што я бачу там адкат, я дапустым вошнім часам для сябе так сфармулявала, як толькі сустракаеш чалавека, які ведае, як трэба ўсё, ну, чакай якой-небудзь яміны. Гэта па-першае. І адказнасць, калі я кажу пра адказнасць, я не заўжды маю на ўвазе рацыянальнае ўсведамленне і гэтак далей, яно частка гэтай адказнасці, але для мяне адказнасць хутчэй у думках, у дзеяннях вельмі моцная ёсць адказнасць. Тым, што я прыходжу сюды, сяжу тут перад вамі, я адказваю на прапанову Насты і Вікі, якія вырашылі стварыць тут прастору. І я магу гэта ўсведамляць і зараз аргументаваць, а магу не. Просто тым, што я тут сяжу, гэта ўжо ёсць адказ на пэўны выклік сітуацыі, на пэўную сітуацыю. Дзякуй за гэты мосцік. У мяне літаральна некалькі словаў, я бы хацеў трошкі прыдрацца вось да гэтага аргумента наконт смерці, што смерць робіць нас роўнымі. Усё жыццё пра гэта думаеш, увесь час натыкаешся на сілякі пярэчанні кшталту. Ну так, мы памрэм усе, але хтосьці раней, хтосьці пазней, хтосьці гвалтоўна і пакутліва, а хтосьці сваёй смерцю ў ложку спакойна заплюшыць вочы. Ну, то бок, я абсалютна супраць гэтага аргумента. Смерць нас зусім не ўраўнівае ні на якіх узроўнях, ні на філазофскім, ні на якіх іншых. І яшчэ вось гэтыя словы пра аднолькавасць і роўнасць. Для мяне яны зусім не супадаюць. Можна быць рознымі і роўнымі. Тут ужо зусім іншыя тэорыі выбудоўваюцца, але ладна, я не буду ўжо развіваць гэту тэму. Мяне ўсё роўна да цябе наступнае пытанне. Яно пра журналістыку і тых людзей, якія пішуць, ёсць такая тэорыя, што журналісты і журналісткі, яны павінныя быць, гэта іх такі прафесійны абавязак, быць незаангажаванымі, што па-за сваім тэкстам у іх там можа быць якая заўгодна пазіцыя, але ў тэксце, калі ласка, дайце нам факты, выбірайце іх як-небудзь і не кажыце вы там за правых, за левых, вы хочаце, каб так было ці так не было. І некаторыя людзі тую самую штуку прыкладваюць да літаратуры, што, калі ласка, вы нам тут не будзьце за гэтых ці за гэтых, вы таксама павінны быць незаангажаваным чалавекам, а мы пасля таксама ўсе разбяромся. І вось тут пытанне. Ці павінна быць пазіцыя аўтара, аўтаркі быць бачнай, у першую чаргу ў мастацкіх тэкстах, ці пажадана не, бо гэты чалавек павінна быць незаангажаваным, і ён публічны чалавек, і шмат ад чаго залежыць. Тут адразу спамінаюцца словы, якія прыпісваюць Мілану Кундэры, чэшска-французскаму пісьменніку, вось такі дыялог, у яго пытаецца, месье Кундэра, вы правы ці левы, ён адказвае, я раманіст. І пытаецца, вот вы камуніст ці там, хтось яшчэ, я раманіст. І гэта адзіны ягоны адказ на ўсе пытанні адносна ягонай нейкай палітычнай або іншай арыентацыі. Я раманіст, я над гэтым стаю. Мая задача – это расказваць гісторыю чалавечага болю, чалавечай пакуты, чалавечага жыцця. Вось. І тут, натуральна, паміж журналістыкай і літаратурай ёсць вялікая і выразная, як на мяне, мяжа.
мы мусім гаварыць пра пісьменнікаў двух вымярэннях. Пісьменнік па-за тэкстам і пісьменнік унутры тэксту. І вось пісьменнік па-за тэкстам, гэта хто? Гэта той, хто дае інтэрв'ю, напрыклад. Гэта той, хто ўваходзіць у панцэнтры саюзы пісьменнікаў, палітычныя партыі. Той, хто выказваецца публічна як асоба, як публічная асоба. І пісьменнік унутры свайго ўласнага тэксту абсалютна свабодны ад любых ідэалогій. Ось, і яго ўжо ацэньваць трэба зусім інакш. Ён знаходзіцца там, дзе звычайныя вот такія грамадскія законы не дзейнічаюць. Чаму мы пратэстуем супраць цэнзуры ў літаратуры? Таму што мы гэтым мусім дазваляць пісьменніку казаць усё і казаць адначасова за ўсіх, не толькі за тых, хто яму падабаецца, не толькі за тых, хто цікавы нам, чытачам. За ўсіх. Ён можа там быць злым, ён можа там прапагандаваць быццам бы нероўнасць, можа быць жорсткім, ён можа быць якім заўгодна. Але толькі ўнутры свайго тэксту. Як толькі ён пакідае тэкст, ён мусіць думаць, што ягоныя словы могуць раніць, што за ягонымі словамі могуць стаяць жывыя людзі, ён мусіць гэта ўсё улічваць. Таму мне, напрыклад, страшна не падабаецца, калі файныя пісьменнікі, напрыклад, выступаюць у ролі публічных асобаў. Ось. Я не скажу, што я сам файны пісьменнік, варты вашай увагі, але я гэта адчуваю на сваім прыкладзе. Вот, скажам, я сижу тут, я сябе не адчуваю экспертам. Ось, я мушу падбіраць словы і думаць, каб нікога, в прынцыпе, не пакрыўдзіць, або не сказаць якое-небудзь глупства, якое потым будзе растэрыжавана, а можа быць і не будзе. Ось, але калі я пішу, мне на гэта ўсё абсалютна напліваць. І я там, на тэрыторыі сваёй уласнай свабоды. Тут яшчэ вельмі хочацца мне сказаць, што беларуская журналістыка, напрыклад, это я ўжо пераходжу вот так да нашых рэаліяў, таксама беларуская журналістыка, яна, па-мойму, вельмі неправільна разумее панятак свабоды слова. Ось, яна лічыць, што яна арыентуецца на заходнія ўзоры, а там свабода слова ёсць, ось, але свабода журналістыкі быць не можа. Свабода слова журналістыцы супраць паказана. Калі мы бачым газету «Іхная Ніва» або «Наша Ніва», як она афіцыйна называецца, ось, то мы там бачым, што людзі, якія її робяць, ператварыліся ў роботу. Это людзям просто, ну, іх нема эмпатыі, або яна вельмі аслабленая. Калі яны нешта публікуюць, то за героями их материалов не стоит живых людей. Они этого не уличивают, что они вмешиваются в простору иншого человека. Их аргументы на кон того, что их выдание – это люстерка сучасного життя. Мы просто адлюстровываем то, что отбывается. Абсолютно не працуя, потому что это люстерка, побудованная однослово. Так, с выгинами, дугами, с некими такими иншими фокусами. Каб усё паказваць скрыўлена. Напэўна, я занадта захапіўся. Тады перадаю мікрафон далей. Я, па-перше, хацела выказаць пэўны скепсіс адносна не за ангажаванасці, таму што мне здаецца, што насамрэч яе няма. У такой чыстай, у чыстым выглядзе. Таму што, ну, мы ведаем, што такое факт, і нават калі я гляджу, ну, вось стаіць гэты столік, гэта факт. Але зараз мы ўсе пра гэты столік будзем, хутчэй за ўсё, апавядзем нейкім сваім спосабам. Таму мне здаецца, вось гэта як з арыгіналам у перакладзе. Вось я, напрыклад, належу да тых перакладчыкаў, якія не вераць у існаванне арыгіналу. Я веру ў тое, што заўжды ёсць арыгінал, праз убачаны праз маю прызму. І таксама факт ёсць таксама убачаны праз прызму асобу. І ў гэтым сэнсе, бо калі казаць, мы толькі факты даем, гэта так вельмі непрыемна здымае адказнасць, насамрэч, з журналістаў і гэтак далей. Бо гэта ж я толькі факты, але факты таксама можна выбраць і падаць вельмі па-рознаму. Нават
на ўзроўні намінацыі, як я назаву удзельнікаў там канфлікта XY, гэта ўжо будзе інтэрпрэтацыя, і гэта ўжо не будзе, ну, што такое факт, да? Гэта ўжо не будзе такой голай голай рэчаіснасці, нават калі відавочцы не могуць гэта апісаць, так, і гэта далей. Я да чаго? Да таго, што калі мы гэта ўсведамляем, то мы адчуваем і таксама сваю адказнасць, калі мы пра нешта прамаўляем. Вось зноў жа вярнуся да адказнасці, мне здаецца, што ўсведамленне максімальнае і адчуванне сваёй адказнасці гэта вельмі важны складнік працэсу, і тут, на маю думку, журналістыка не вельмі адрозніваецца ад літаратуры. Я цалкам згодна з Альгертам у тым, што літаратура гэта прастора свабоды і мастацтва наогул. Я абсалютна прытрымліваюся той думкі, што мастацтва гэта такая лабараторыя, дзе можна усё, што заўгодна выпрабаваць, каб зноў жа зразумець, пра што мы людзі, пра што я чалавек, і таму я чытаю, так? Вось. Але з іншага боку, гэта свабода таксама мае пэўныя абрысы, бо аўтар належыць да пэўнай культуры, там, да пэўнай, або да пэўных культур, або да пэўных традыцый, і ў рэшце рэшт гэтыя абрысы вызначаюцца тым, хто стаіць за спінай пэўнага аўтара, бо калі аўтар садзіцца пісаць нейкі тэкст на пэўную тэму, то ў яго, ён жа яшчэ рэдка аўтар, ён жа яшчэ заўжды чытач, ў яго за спінаю найчасцей пэўныя традыцыі альбо пэўныя асобы, з якіх можа выплесціся пэўная там традыцыя, з якой ён таксама знаходзіцца ў пэўным кантакце і дыялогу. Вось, што тычыцца падзелу, не ведаю, складана мне тут нешта сказаць. Ведаю, што зноў жа для мяне вельмі важная адказнасць. Я прыгадваю сітуацыю, калі адзін з беларускіх аўтараў падчас, памятаеце, магчыма, былі такія непрыемныя здарэнні ў Кёльне на навагоднюю ноч, і там на жанчын было здзейснена некалькі нападаў. Вось, адзін з беларускіх аўтараў, гэта былі людзі, сярод нападнікаў былі людзі, якія не мелі нямецкага грамадзянства. І адзін беларускі аўтар пасля гэтага напісаў у сябе на фэйсбуку слова «бешанцы», праз шо, «бешанцы». І я запыталася, як так можа быць, што вось аўтар, які пазіцыянуе сябе праеўрапейскім, можа ўжываць гэтае слова. І потым у нас адбылася такая дыскусія ўжо ў прыватным чаце, і ён мне сказаў, што вось гэта свабода выказвання, гэтак далей, гэта гульня слоў. І ўвогуле, калі я зараз добра памятаю, магчыма памыляюся, там гаворка ішла пра тое, што ўвогуле ўсё залежыць ад інтэрпрэтатара, то бок ад мяне. То бок, што я прачытала там нешта не тое ў слове «бешанцы», што наогул, магчыма, маюцца на ўвазе жыхары Бешанковіча. Вось, і тут я адказала гэтаму аўтару, што я не магу за ім ісці в гэтай сцежцы, таму што для мяне там занадта слізка. І вось тут для мяне пачынаецца такое поле, дзе аўтар пачынае, вось, гэта такая памежная зона, так? Фейсбук аўтара, гэта ўжо прыватнае, ці гэта ўжо асоба, ці гэта яшчэ літаратура? Ці можа ён там гуляцца ў гэтыя словы? Вядома, можа, але я скажу так, што я за сабою, як чытачка, пакідаю права на рэакцыю ў гэтым сэнсе. І тут, скажам, калі свабода для аўтара абсалютна, але свабода ўспрымання, свабода рэагавання таксама і на баку чытача, і часам вельмі складана бывае, калі добры аўтар, які неверагодна валодае мовай, я зараз пра, вядома, пра Гандке, які аказваецца там табе абсалютна не блізкім па палітычных сваіх установках. Так, гэта балюча. Але мне здаецца, што гэта таксама такая тэрыторыя абсалютна чалавечая. Трэба вось неяк гэты боль таксама зносіць, не ведаю, абыходзіцца з ім. Магчыма, гэта таксама нагода для іншых твораў, для іншых узаемадзеянняў. А калі б гэты чалавек выкарыстаў гэтае слова ў сваім вершы, напісаным па матывах? У мяне была гэта такая самая, ну, вядома, гэта можна сказаць, там, хто размаўляе, персанаж ці аўтар, гэтак далей. І, ну, вядома, гэта была б зусім
інше, я адреагувала на гэта слово ў тым кантэксце, у якім я яго пабачыла. Я не магу зараз сказаць. Гэта зноў жа павінна быць зразумела, пра які кантэкст мы размаўляем, пра які твор, хто гэта кажа ў творы і гэтак далей. Не супраць самого слова, а супраць. Хаця не, слова такое. Вось. І тут вот для мяне маё разуменне літаратурнай гульні і са словам, яно неяк так сканчваецца. Для мяне асабіста. Ліля, ці ёсць якія-небудзь творы, якія вы ні ў якім разе не возьмецеся перакладаць? Я просто не перакладчык, таму мне як бы тут цяжка што-небудзь дадаць. Я магу як бы крышачку змяніць пытанне. Я па сумяшчальніцтву яшчэ выкладчыца, у тым ліку этыкі. Насупраць ёсць слынны кулёк, вось там я працую. І я паставіла пытанне хутчэй так, ці ёсць творы, пра якія я прынцыпова не буду казаць падчас выкладання. Да? Давайце у маю культуру просто перакладзем гэтае пытанне. Не, таких твораў няма, і я не возьму на сябе такую адказнасць. Гэта шмат у чым палягае. Першае, я лічу, што я просто не маю права адразу казаць за іншых людзей, што яны пабачаць там тое, што я пабачу я, па-першае. Хтосьці бачыць абразу у бешанцах, хтосьці бачыць праблему. І калі мы вернемся да таго, з чаго мы пачыналі, да, культура роўнасці і ўжо на далейшае, як гэта спалучаецца з тымі правамі, якія мы маем, ці за якія мы вядзем барацьбу, ці можам мы спрабаваць быць медыатарамі паміж сваёй сацыяльнай групай, сваёй пазіцыяй, больш шырокім грамадствам, каб данесці сваю пазіцыю і прэтэндаваць на тое, каб мы былі пачутыя. Дык вось я адразу разумею, што я не магу прысвойваць сабе правы іншых людзей на адну толькі інтэрпрэтацыю. Тое, што я магу прачытаць у тэксце, зусім не будзе роўным тым, што могуць прачытаць іншыя людзі. І ў гэтым сэнсе я не лічу, што чытанне альбо выкладанне там тэкстаў кшталту Mein Kampf гэта няправільна. Ну, абсалютна шчыра. Вы можаце не падзяляць маю пазіцыю, гэта будзе цалкам натуральна. Тут я як бы як асоба, як выкладчык ужо пастулюю. І мая пазіцыя палягае у тым ліку і на гістарычным досведзе. Давайце узгадаем такую вельмі істотную для еўрапейскай думкі асобу, як Фрыдрых Ніцшэ. Яго вельмі вядомы твор «Воля да ўлады». Колькі ўжо было выліта на беднага Ніцшэ, колькі гэты твор быў пад забаронай, а зараз мы кажам, ну, а халера яго ведаеце, нясе ён адказны за гэтую кніжку, мы ж разумеем, што насамрэч ён яе не пісаў. Гэта тое, што зрабіла пасля яго смерці сястра, адрэдагавала, выдала і бла-бла-бла-бла-бла. І гэта як са смяротным пакаранням, так? Я разумею, што ёсць заўсёды, няхай гэта будзе 1% альбо 1000-ная гэтага адсотка, але мы можам памыляцца ў сваёй інтэрпрэтацыі. Таму, адказваючы на вашае пытанне, не, я лічу, такіх твораў няма і не павінна быць. Я ўсё ж такі адкажу на пытанне пра пераклад. Мне здаецца, што для мяне асабіста адназначна ёсць рэчы, якія я не буду перакладаць. І гэта будуць творы, якія я не лічу моцнай літаратуры, таму што пераклад, мне здаецца, гэта яшчэ такая рэч, гэта час. І гэта тое, ты павінен мець матэрыял, якому ты захочаш даць свой голас, нават калі гэта нейкая
там праца, якую ты атрымліваеш ад выдавецтва, і ты мусіш рабіць гэта на заказ, усё адно гэта ў рэшце рэшт тваё рашэнне. Будзеш ты даваць гэтаму аўтару голас у тваёй мове ці не будзеш. І гэта неверагодна шмат часу, энергіі, і ніякія грошы гэтыя энергетычныя намаганні не кампенсуюць насамрэч. Бо калі ты паглыбляешся ў пераклад, гэта вельмі інтэнсіўнае ўзаемадзеянне. І вядома, я разумею, што калі будзе нешта ў тэксце, што мне што мне выклікае некае непрыманне такое радыкальнае, я просто не змагу гэта зрабіць, насамрэч. Таму, вядома, тым больш у беларускай сітуацыі. Мы павінны ўлічваць, што ў беларускай сітуацыі перакладныя кніжкі, гэта наогул кніжкі, якія вырваныя ў немагчымасці, бо насамрэч перакладаць тут нерэальна. Вось. І калі ўжо людзі тут на гэта на гэта аддаюць свой час, то, вядома, гэта будзе нешта, што я таксама хачу прамовіць. Ось. У астатнім наконт інтэрпрэтацыі я прытрымліваюся такой самай думкі. Нават тут справа, бо мы ж ведаем, што немагчыма адна інтэрпрэтацыя. Тут хутчэй вось гэтая значнасць твору, яна ўзнікае на мяжы розных інтэрпрэтацый. Яна значнасць у гэтай сетцы, якая ўтвараецца праз твор. Вось я тыдзень таму была, два тыдні ўжо таму была ў Берліне на адкрыцці даследчыцкага цэнтру, там у свабодным універсітэце, і ён называецца Temporal Community, новае разуменне літаратуры, як менавіта гэтых супольнасцяў, якія маюць часавую характарыстыку, часавае абмежаванне, але ўзнікаюць не ў адной культурнай прасторы, не ў адной нават часавай прасторы, не ў адной эпосе і гэтак далей, якія ўзнікаюць праз эпохі, медыя, праз межы і гэтак далей, і гэтак далей. І таму вось такія творы, нават калі гэта, ну, не ведаю, такія творы, мне здаецца, што яны павінны перакладацца, каб наша вось наша сетка супольнасці мела шанец увайсці ў іншыя сеткі супольнасцю. Існуе такое меркаванне, што мастацкая літаратура для кагосьці з'яўляецца спосабам выйсці з гэтай рэальнасці. Яе параўноўваюць там з псіхаактыўнымі рэчывамі, з алкаголем, там яшчэ што-небудзь, што яна дазваляе не быць тут і цяпер, не глядзець на тое, што адбываецца, а троху сысці ў іншы сусвет. А ёсць яшчэ меркаванне наадварот, што яна дазваляе прымірыцца з тым, што ёсць, што ты бачыш там знаёмыя персанажы, нейкая рэальнасць, у якой табе камфортна, і такім чынам зможаш сваё жыццё таксама працягваць. Як у вас гэта адбываецца? Што для вас мастацкая літаратура часцей? Мне здаецца, што гэта не або-або. Мне здаецца, што ў нас штодня вельмі шмат рухаў. І да, гэтай рэчаіснасці, зноў жа, што мы маем на ўвазе, калі мы кажам гэтай рэчаіснасці, ад гэтай рэчаіснасці, гэта ўсё вельмі складана. Мне здаецца, што чым больш ўзаемадзення, у тым ліку і праз літаратуру, ось паміж асобамі, тым больш шансаў зразумець, адчуць, зноў жа, я не пра рацыянальнае разуменне, адчуць вось гэтую плыню сваю, іншых і гэтак далей. І ну, чытаць таксама можна па-рознаму, правільна? Можна чытаць там, каб, я не ведаю, запомніць назвы. Можна чытаць, каб навучыцца, вывучыць словы, выпісаваць, там, калі ты вучыш мову і гэтак далей. У мяне ёсць адзін прыклад пра то, наконт таго, што для мяне літаратура, вось гэта кніжка, якую я вельмі люблю, магчыма, ўжо нехта з вас я ведаю, там ёсць малюнкі і эмоцыі. Заўжды. Вось такія рыбкі ўвесь час. І тут, напрыклад, вось там збянтэжаная рыбка, тут якая ў нас уздзіўленая,
і гэтак далей. Тут толькі вось рыбкі і словы, рыбкі і словы. Вось. І я гэтую кніжку знайшла праз свайго сябра, маленькага хлопчыка, і зараз яму 8, на той момант яму было 4 гады, у яго нарадзілася сястра. І вядома, у яго гэта выклікала проста вэрхал, некія эмоцыі, абсалютна чалавек быў збіты з панталыку гэтым новым чалавекам у сям'і. І ў гэты час яму падарылі гэтую кніжку. І вось Йост браў гэтую кніжку, калі яму было дрэнна, або ён разумеў, што нешта не так, і ён не ўмеў яшчэ тады чытаць, і ён садзіўся куды-небудзь у кут, разглядаў гэтую кніжку гадзінамі. Вось, і каб зразумець, ну, я потым уже зразумець, я таксама вельмі люблю разглядаць гэтую кніжку, таму што ты разумееш, што вось гэта, напрыклад, знерваваная рыбка. Ну, усім жа нам вядомы гэты стан, абсалютна. Вось, і мне здаецца, што літаратура, насамрэч, ну, для мяне ў прыватнасці, яна функцыянуе некім вось такім чынам. То бок, гэта спроба зразумець, што ж з табой адбываецца. І калі мы тут усе пабачым гэтую кніжку, гэтыя станы, то плюс-мінус, у нас нам усё гэта будзе вядома. Абсалютна ўсё нам гэта будзе вядома. І гэта тое, што нас аб'ядноўвае, зноў жа, так? Кажучы пра роўнасць, але не аднолькавасць. Усё ж такі ёсць моманты, якія проста нас аб'ядноўваюць, таму што мы людзі. Вось. І мне здаецца, што літаратура насамрэч неяк вось так функцыянуе. Гэта спроба зразумець, адчуць, што ж з табой адбываецца, калі ты жывеш у чалавечым целе, у гэтай прасторы, у гэтым часе і гэтак далей, і гэтак далей. Чым лепш ты гэта бачыш, усведамляеш, адчуваеш, тым больш у цябе шанцаў быць у рэчаіснасці, як мне здаецца, якая б гэта рэчаіснасць не была, бо такая рэчаіснасць не абавязкова будзе азначаць супольнасць. Гэта можа быць там рэчаіснасць аднаго чалавека і гэтак далей. Але ў любым выпадку, калі чытаць расплюшчанымі вачыма, то ты будзеш у гэтай рэчаіснасці так ці іначай. Рікерт Ліля. Ну, я з Ірінею абсолютно тут як би погоджуся, тому у нас її сперечки не отримається. Література, вона і для того, і для другого, і для третього, і для іншого, вона на угол може відлікати безконці абсолютно емоції. Ось ми просто коли говоримо про літературу в таких от категоріях, коли такі питання ось ставим, то ми ступаємо на вельми тонкий льод, тому що література це і є таке вельми тонкое мастацтва. Коли ми читаємо книгу, ми можемо, скажем, на першій сторонці отримати її одно, а на сотій зовсім інше. А скончивши її читати, ми нечто заправді важне зрозуміємо. Тобто це і забава, і терапія. І ну, для мене так наогул це неяка стихія, в якої я живу, я то, чим я дихаю. І коли у мене забрати літературу, то у мене наогул практично нічого не застанеться. Я не буду розуміти, для чого я тут наогул живу. Ось. Але є інші люди, я їх розумію. Інша треть, що ось, можливо, коли тільки терапевтичну функцію покинуть за літературою, то тоді так, то тоді буде щось все-таки страшне. Тоді ми якби самі себе обмежовуємо і не любимо, і не поважаємо. Я бы хотела что-нибудь на суперок, а я вообще нияк. Это перебираю иншее. Махшима, это само питание, саправды, поставлено так, как мы выглядали такими хорошими, как мы одразу сказали, не, ну натурально, оно же не может ни так, ни гэтак. И тому я так коварным чином займу знову-таки позицию философа и скажу, что коли я отчуваю себе как литераторка, то я вот аккуратно разумею, что для меня это спроба сбегчи от реальности, от рычаисности, так? Але коли я читаю нават саму сябе, я ўключаю філосафа і вяртаюся да гэтай рэчаіснасці. Таму, як бы, мне наогул цудоўна такая, ведаеце, вельмі камфортная шызафрэнія. Можа, у нас у залі ёсць нехта насуперак сказаць, альбо ёсць нейкія пытанні?
чытаць ужо. Хутчэй за ўсё. І мы тут да, людзі любяць чытаць, але людзі абсалютна розныя адчуваюць эмоцыі, калі яны чытаюць, напрыклад, Мішэля Вэльбека і пасля чытаюць яго на інтэрв'ю, альбо калі яны чытаюць Вольгу Такарчук і чытаюць яе інтэрв'ю і там біяграфіі. І вось тут у мяне таксама ёсць пытанне, а ці часам хацелася б пра іх нічога не ведаць. Часам хацелася б ведаць толькі творы гэтых людзей, альбо музыцы, там слухаць толькі іхнія песні, і ўсё ў мяне супер добра. Але пасля ты пачынаеш яшчэ больш цікавіцца чалавекам, ужо глядзіш ягонае ейнае інтэрв'ю, што там яшчэ адбываецца, і разумееш, што, блін, мама дарагая, магчыма, мне б цяпер не хацелася б цябе падтрымліваць, таму што я разумею, якія ты ідэі нясеш у сабе і ў сваёй літаратуры. Але гэта літаратура, і забіраць права за чалавекам быць там у якім заўгодна сусвеце, нават у гэтых бешанцах. Ну, гэта права літаратуры, правільна? Там фантазія, сусвет, уся гэтая справа. Што рабіць? Ведаеш, мне здаецца, што трэба змірыцца з тым, што свет вельмі недасканалы. Напэўна, нам з аднаго боку усім хацелася б, каб побач у соцыуме, у літаратуры былі людзі, з якімі мы супадаем, якія нам сугучныя і гэтак далей, напэўна, я кажу. Бо мне здаецца, што гэта было б вельмі-вельмі нудна. Уявіце сабе людзей, якія вось цалкам супадаюць. Ну, гэта нават у якасці нейкага уяўнага эксперыменту вельмі складана сабе уявіць. Таму мне здаецца, што тут хутчэй любое вось такое, любая такая зачэпка, калі не штось, я на штосьці рэагую, гэта сведчыць пра што? Пра тое, што мне пэўны аўтар неабыякавы, па-першае. Калі я рэагую на хантке, гэта значыць, што мне ён неабыякавы. І ў гэтай вось супярэчнасці вельмі шмат чаго праяўляецца і ягонага, і майго. І гэта тое, што належыць вось для мяне да гэтага такога зыходнага быцця чалавекам. Што з гэтым рабіць, не ведаю. Часам мне здаецца, што не трэба заўжды ведаць, што рабіць. Часам можна вось так застыць у гэтым няведанні і пабыць у гэтым няведанні. Не трэба адразу ж там секчы вось так, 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 і расставіць усё па палічках і гэтак далей. Часам мы чуем са свету нашмат больш, калі мы застываем у гэтым няведанні. І мне здаецца, што наогул, я вось, калі ты задавала пытанне, думала, як я чытаю, ці важна мне гэта, ці не. Вось я прыгадываю свае там, мне бываюць такія сапраўды літаратурныя запоі пэўным у дачыненні да пэўнага аўтара. Вось таксама на мінулым тыдні я зразумела, вось зараз у мяне было такое з Эліс Манро, у мяне было такое з Шэстовым там з філасофіі, напрыклад. Зараз вось у мяне такое здарылася з Тоні Морысон. Вось Берлін, я пабыла ў гасцях, мы папілі гарбаты, паразмаўлялі з калегай, і я разумею, што ў мяне сканчваецца Тоні Морысон. І у мяне не будзе на заўтра ніводнай старонкі Тоні Морысон. Мне вельмі знаёмая гэта сітуацыя. Так, і там добра, што там у Берліне ёсць Дусман, кнігарня, якая працуе там да 11, здаецца, ну, там о палове на 11, я зразумела, мне трэба ехаць там з аднаго раёна ў іншы, я зразумела, што ну, давядзецца заехаць, таму што не важна, што мне яшчэ там торба з кніжкамі, і гэта ўсё цяжка, і гэтак далей, бо проста гэта адчуванне, што як жа я прачнуся, ўсё буду піць раніцай каву, мне скончыцца. Ірына пабегла ў начнік. Я пабегла ў начнік, сапраўды. І вось калі ты, Альгерт, кажа, што ўсе гэтая сітуацыя ўсім знаёмая, я абсалютна ў гэтым упэўнена, што гэтая сітуацыя такая вельмі знаёмая і пазнавальная. І вось калі ты так узаемадзейнічаеш з аўтарам, з тэкстамі, да, калі проста ў цябе ёсць гэта фізічная патрэба ў яе
голасе, ці ў яго голасе, ці ў іх галасах, бо гэтыя пераклады яшчэ да таго ж, так? Калі ёсць гэтая фізічная патрэба, то тут на тым, што я, напрыклад, нешта магу даведаць, ну я не ведаю, што можна даведацца, каб вось я сказала: "Нет, стоп, вось тут далей мяжа, і гэта вось я не хачу пра гэта нічога ведаць". Вядома, я хачу, але нават пра што я даведваюся, гэта таксама вельмі ўсё па-рознаму бывае. Як я ўспрымаю тое, пра што я даведваюся, гэтак далей. Мне здаецца, што вось гэта такая, гэта такі шар, які вельмі зіхоткі, ён пераліваецца, ён разнакаляровы. Вось гэта цікава разглядаць, мне здаецца. Вось у гэтым сэнс для мяне напаўнення чытання. Таму тут не паўстае пытанне, хачу ці не хачу. Так, я бы хацеў толькі трошкі пагаварыць пра імёны, якія тут прагучалі. Спачатку пра Такарчук і Уэльбека. Ну, для мяне, напрыклад, яны... Такарчук зусім не скрайне левая аўтарка, а Уэльбек зусім не скрайне правы. Уэльбек тут як бы ён такі мізантроп. Вось, ён вельмі не любіць чалавецтва, прадракае яму смерць, прычым усяму чалавецтву. І імігрантам, і мусульманам, і белым, і чорным, і жанчынам, і мужчынам, як бы он лічыць, што чалавецтва прыйшло ў тупік. Вось, і тут як бы я б не стаў супрацьпастаўляць яго Такарчуку ў ідэалагічным нейкім плане, а хутчэй скажу вось што. Такарчук вельмі вітальная, як на мяне. Яна вельмі любіць людзей. Яна вельмі за іх перажывае. Вось. А Уэльбек, ён вось такі, это мізантрапічны холад, напрыклад. Тоні Морісон таксама, па-моему, страшэнна чалавечная, страшэнна жывая аўтарка. А Петр Ханкі не. Вось, ён таксама, ён холодны, вельмі элітарны, вельмі такі строгі і таксама вельмі мізантрапічны, як на мой погляд. Вот для мяне, скажам, пісьменнік, якога б я не стаў бы ні чытаць, ні перакладаць, ні наогул пра яго там гаварыць, вот Захар Прыліпін, напрыклад. Да? І тут вымалёўваецца цікавая схема, што вот жанчыны з гэтага ўсяго атраду выглядаюць сімпатычнымі, а все холодныя, мізантрапічныя, вось яны чамусьці мужчыны. Да чаго я гэта вяду, што все яны, пісьменнікі і пісьменніцы, якіх мы пералічылі, яны публічныя асобы ўжо дадаўно, вельмі знакамітыя ў свеце людзі, так? І яны все, уключна з Такарчук, яны закладнікі і закладніцы свайго публічнага іміджу. Скажам, калі Мішэль Уэльбек аднойчы скажа, што я люблю вот людзей, я там тое і сёе, як бы он просто страціць шмат сваіх прыхільнікаў. І Петр Ханкі, калі ён гэтыя скандальныя трэчы свае все агучваў, гэта была спроба чалавека, якога забылі ў еўрапейскім літаратурным свеце, нагадаць пра сябе, арганізаваць нейкі скандал. А як мы можам арганізаваць скандал? Цяпер гэта сказаць тое, што супярэчыць меркаванню вось гэтай ліберальнай большасці, і што будзе ісці супраць гэтага вот ліберальнага мейнстрыму. І нават Ольга Такарчук, якую я страшэнна люблю і паважаю, і лічу іх, яе сярод вот гэтых усіх самай, напэўна, сімпатычнай. Нават яна, я думаю, дзякуючы гэтаму іміджу, не можа сабе дазволіць публічная асоба сказаць нейкія больш складаныя, магчыма, речі. Так что давайте не будем забывать просто, в каком свете мы живем. Это свет, где мы, как только выходим в публичную простору, мы рвемся за закладниками того, что мы зарабили и сказали. И ранее, от этого залежит наш хлеб, и от этого залежит, где будут у нас наоборот верные прихильники. Я хацела адну невялічкую рэч дадаць, што тут, мне здаецца, яшчэ важна таксама і тое, што гэтыя выказванні пэўных пісьменнікаў робяць са мной. Вось гэта кропка, у якую яны ўва мне трапляюць, яна таксама мае вельмі важнае значэнне. І зноў жа, вакол гэтай кропкі могуць выбудоўвацца пэўныя супольнасці, якія разглядаюць пэўныя пытанні. Напрыклад, вакол Ханткі зараз
была маса артыкулаў, дзе людзі разважаюць, і зноў жа гэта для гэтых людзей нагода паразважаць пра свае каштоўнасці, што ім важна, што ім не важна. Вось Лукас Берфус, які зараз атрымаў прэмію Бюхнера у Германіі, гэта вельмі высокага ўзроўню ўзнагарода, і ён у сваёй прамове ён казаў пра мінуўшчыну і гэтак далей, і вельмі такая эмацыйная прамова, і там таксама нават гэтая прамова выклікала. Ён сказаў, што ў Нямеччыне не было денацыфіціровак, як гэта сказаць? Денацыфікацыі не было ў Германіі гэтак далей, бо там шмат на якіх пасадах засталіся людзі, якія былі звязаныя з нацыстамі. І гэта прамова таксама выклікала шэраг пэўных водгукаў. І гэта зноў жа нагода паразважаць пра нешта. Я тады хутчэй акурат у развіццё таго, пра што зараз Ірына казала. Разумееце, калі мы кажам пра культуру роўнасці альбо культуру няроўнасці, тут ужо мы можам пра тэрміны спрачацца колькі заўгодна. Мне здаецца, мы не павінны выпускаць, гнацца такой штукі, што кожны з нас утрымлівае, і вось ноткі шпрагу ў сваёй кніжцы пра гэта шмат кажа, што адно з галоўных гэта практыка альтраноміі, гэта практыка таго, што мы адначасова можам утрымліваць у сабе самыя розныя асобы. І калі наш любімы там пісьменнік кажа вельмі непрыемныя нам рэчы, для нас гэта як бы практыка талерантнасці. Вось той самы дысэнсус і пошукі кансэнсуса, і зноўткі дысэнсус, ён і вынікае з вельмі простых рэчаў. З умення пачуць іншага чалавека альбо закрыцца, не слухаць яго. І калі мы разумеем, што вось тыя правы чалавека, роўнасць, дысэнсус, гэта не такія вельмі мудрыя штукі, дзеля якіх трэба збіраць асобных людзей і тут размаўляць. А яны пачынаюцца з Фейсбука, з майго ўспрыняцця проста любога там здрасця альбо да пабачэння, і гэта таксама будуць практыкі роўнасці і талерантнасці. І ў гэтым сэнсе як бы літаратура проста тое, ну, тая сфера, якая, ну, асабіста мне цікавая, напрыклад, а побач з ёй можа быць там медыцына, спорт і ўсё астатняе. То бок гэта проста, ну, месца, дзе рэалізуецца і бачны для мяне гэтыя працэсы. Магчыма, у зале з'явіліся. Я таксама хацела сваю ўставіць 5 капеек пра ханкі. Магчыма, Ірына пра гэта чытала, можа быць, у нямецкамоўнай прасторы, я не ведаю. Я чытала проста артыкул, англамоўны артыкул, таксама з цього ж рэчышча, чаму далі. І вось Ірына таксама сказала пра то, што разважала пра то, якіх бы аўтараў яна не стала перакладаць бы. Дык вось адну з прычынаў, якую бачыць аўтарка гэтага артыкула, па-моему, амерыканскі, што перакладчыкі ў 90-е гады і выдаўцы перасталі перакладаць ханкі на ангельскую мову. Адпаведна, тыя, хто чытаюць па-ангельску, у тым ліку шведская акадэмія, якая выдае новую перакладку, яны проста не ведалі гэтых твораў, якія былі напісаныя прысвечаныя вайне, ухвалі ханкі і гэтак далей. То бок тут мы зноў прыходзім да гэтай праблемы, вельмі цікава, якую вы абмяркоўвалі. Вось і таксама Ірына, Лілія казала так, пра тое, што я, напрыклад, няма такіх тэкстаў, які я не буду глядаць, то бок пра тое, што яны не былі перакладзены, адпаведна, як бы увесь спектр напісанага ханкі не быў бачны, выключна з ягонымі поглядамі і гэтак далей. Можа быць, мы ніхто ніяк бы не ведае, можа быць, гэта таксама сталася прычынай. І таксама я хацела б вось да Лілі
сказаць, выказаць, зноткі вяртаючыся да гэтага слэш, што няма такіх твораў, які я не стала выкладаць, але пытанне ў тым, як іх выкладаць. Тут мне падаецца ўсё-такі важны вельмі кантэкст, у які вы гэта змяшаеце, і гэты і Майн Кампф ніхто не будзе выкладаць у школе, напрыклад, дзецям на уроках літаратуры, а гэта вы выкладаеце на уроках на занятках паэтыцы, так? Ставячы гэтыя творы ў адпаведны кантэкст, задаючы адпаведныя пытанні і наштурхоўваючы студэнтаў на пэўныя, як бы ўсё-такі развагі. То бок тут вось важна гэта кантэкст, а не проста чытач кінуты сам-насам з гэтым тэкстам. Гэта таксама. Калі ты вучыш мову, гэта далей. У мяне ёсць адзін прыклад пра то, наконт таго, што для мяне літаратура, вось гэта кніжка, якую я вельмі люблю, чым ужо нехта вас не ведае, там ёсць малюнкі і эмоцыі. Заўжды. Вось такія рыбкі ўвесь час. І тут, напрыклад, там збянтэжаная рыбка, такая у нас уздзіўленая, і гэтак далей. Тут толькі вось рыбкі і слова. Рыбкі і слова. Вось. І я гэтую кніжку знайшла праз свайго сябра, маленькага хлопчыка, і зараз яму 8, на той момант яму было 4 гады, і ён нарадзіўся сястра. І вядома, у яго гэта выклікала проста вэрхал нейкі эмоцыі, абсалютна чалавек быў збіты з панталыку гэтым новым чалавекам у сям'і. І ў гэты час яму падарылі гэтую кніжку. І вось Йост браў гэтую кніжку, калі яму было дрэнна, або ён разумеў, што нешта не так. І ён не ўмеў яшчэ тады чытаць. І ён садзіўся куды-небудзь у кут, разглядаў гэтую кніжку гадзінамі. Вось, і каб зразумець, ну, я потым ужо зразумець. Я таксама вельмі люблю разглядаць гэтую кніжку, таму што ты разумееш, што вось гэта, напрыклад, знерваваная рыбка. Ну, усім жа нам вядомы гэты стан, абсалютна. Вось. І мне здаецца, што літаратура, насамрэч, ну, для мяне ў прыватнасці, яна функцыянуе нейкім вось такім чынам. То бок, гэта спроба зразумець, што ж з табой адбываецца. І калі мы тут усе пабачым гэтую кніжку, гэтыя станы, то плюс-мінус, у нас нам усё гэта будзе вядома. Абсалютна ўсё нам гэта будзе вядома. І гэта тое, што нас аб'ядноўвае, зноў жа, так? Кажучы пра роўнасць, але не аднолькавасць. Усё ж такі ёсць моманты, якія проста нас аб'ядноўваюць таму, што мы людзі. Вось. І мне здаецца, што літаратура насамрэч неяк вось так функцыянуе. Гэта спроба зразумець, адчуць, што ж з табой адбываецца, калі ты жывеш у чалавечым целе, у гэтай прасторы, у гэтым часе і гэтак далей, і гэтак далей. Чым лепш ты гэта бачыш, усведамляеш, адчуваеш, тым больш у цябе шансаў быць у рэчаіснасці, як мне здаецца, якая б гэта рэчаіснасць не была, бо такая рэчаіснасць не абавязкова будзе азначаць супольнасць. Гэта можа быць там рэчаіснасць аднаго чалавека і гэтак далей. Любым выпадку, калі чытаць расплюшчанымі вачыма, то ты будзеш у гэтай рэчаіснасці так ці іначай. Рэкерт Ліля. Ну, я з Ірынаю абсалютна тут як бы пагаджуся, там у нас з ёй спрэчкі не атрымаецца. Літаратура яна і для таго, і для другога, і для трэцяга, і для іншага, вона наогул можа выклікаць бясконцыя абсалютна эмоцыі. Вось мы проста калі гаворым пра літаратуру ў такіх вот катэгорыях, калі такія пытанні ставім, то мы ступаем на вельмі тонкі лёд, таму што літаратура это і ёсць такое вельмі тонкае мастацтва. Калі мы чытаем кнігу, мы можам, скажам, на першай старонцы атрымаць ад яе адно, а на сотай зусім іншае. А скончыўшы яе чытаць, мы нешта сапраўды важнае зразумеем. То бок гэта і забава, і тэрапія. І, ну, для мяне так наогул гэта нейкая стыхія, в якой я жыву, і тое, чым я дыхаю. І калі ў мяне забраць літаратуру, то мяне наогул практычна нічога не застанецца. Я не буду разумець, для чаго я тут наогул жыву. Вось. Але ёсць і іншыя людзі, я іх разумею. Іншая трэць, што вось магчыма, калі толькі тэрапеўтычную функцыю пакінуць за літаратурай, то тады так, тады адбудзецца штосьці ўсё-такі страшнае.
тады мы самі сябе абмяжоўваем і не любім і не паважаем аўтара. Я бы хотела что-нибудь на суперок, а я усвязняк. И это перебираю иншее. Махшима, их бы само пытание, соправды, поставлено так, как бы выглядали такими хорошими, как бы одразу сказали, не, ну натуральное, ну же не может не так, не гэтак. И тому я так коварным чином займу знотки позицию философа и скажу, что калі я адчуваю сябе як літаратарка, то я вось акурат разумею, што для мяне гэта спроба збегчы ад рэальнасці, ад рэчаіснасці, так? Але калі я чытаю нават саму сябе, я ўключаю філосафа і вяртаюся да гэтай рэчаіснасці. Таму як бы мне наогул цудоўна такая, ведаеце, вельмі камфортная шызафрэнія. Можа, у нас у залі ёсць нехта на суперак сказаць, альбо ёсць нейкія пытанні. Просто людзі прыйшлі, якія любяць чытаць ужо. Хочай за ўсё. Да, людзі любяць чытаць, але людзі абсалютна розныя адчуваюць эмоцыі. Калі яны чытаюць, напрыклад, Мішэля Уэльбака і пасля чытаюць яго на інтэрв'ю, альбо калі яны чытаюць Вольгу Такарчук і чытаюць яе інтэрв'ю і там біяграфіі. І вось тут у мяне таксама ёсць пытанне, а ці часам хацелася б пра іх нічога не ведаць. Часам хацелася б ведаць толькі творы гэтых людзей, альбо музыцы, там слухаць толькі іхнія песні, і ўсё ў мяне супер добра. Але пасля ты пачынаеш яшчэ больш цікавіцца чалавекам, ужо глядзіш ягоныя ейныя інтэрв'ю, што там яшчэ адбываецца, і разумееш, што, блін, мама дарагая, магчыма, мне б цяпер не хацелася б цябе падтрымліваць, таму што я разумею, якія ты ідэі нясеш у сабе і ў сваёй літаратуры. Але гэта літаратура, і забіраць права за чалавекам быць там у якім заўгодна сусвеце, нават у гэтых бешанцах, ну, гэта права літаратуры, правільна? Там фантазіі, сусвет, уся гэта справа. Што рабіць? Ведаеш, мне здаецца, што трэба змірыцца з тым, што свет вельмі недасканалы. Напэўна, нам з аднаго боку усім хацелася б, каб побач у соцыуме, у літаратуры былі людзі, з якімі мы супадаем, якія нам сугучныя і гэтак далей. Напэўна, я кажу. Бо мне здаецца, што гэта было б вельмі-вельмі нудна. Уявіце сабе людзей, якія вось цалкам супадаюць. Ну, гэта нават у якасці нейкага уяўнага эксперыменту вельмі складана сабе уявіць. Таму мне здаецца, што тут хутчэй любое вось такое, любая такая зачэпка, калі не штосьці, я на штосьці рэагую, гэта сведчыць пра што? Пра тое, што мне пэўны аўтар неабыякавы. Па-першае, калі я рэагую на хантке, гэта значыць, што мне ён неабыякавы. І ў гэтай вось супярэчнасці вельмі шмат чаго праяўляецца, і ягонага, і майго. І гэта тое, што належыць вось для мяне да гэтага такога зыходнага быцця чалавекам. Што з гэтым рабіць, не ведаю. Часам мне здаецца, што не трэба заўжды ведаць, што рабіць. Часам можна вось так застыць у гэтым няведанні і пабыць у гэтым няведанні. Не трэба адразу ж там секчы вось так, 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 і расставіць усё па палічках і гэтак далей. Часам мы чуем са свету нашмат больш, калі мы застываем у гэтым няведанні. І мне здаецца, што наогул, я вось, калі ты задавала пытанне, думала, як я чытаю, ці важна мне гэта, ці не. Вось я прыгадываю свае там, мне бываюць такія сапраўды літаратурныя запоі, пэўным у дачыненні да пэўнага аўтара. Таксама на мінулым тыдні я зразумела, зараз у мяне было такое з Эліс Манро,
У меня было такое с шестовым там с философией, например. Зараз у меня такое здарылася с Тони Моррисом. Вось Берлін я пабыла ў гасцях, мы папілі гарбаты, паразмаўлялі з калегай, я разумею, што мне сканчваецца Тоні Моррысон. І ў мяне не будзе на заўтра ніводнай старонкі Тоні Моррысон. Мне вельмі знаёмая гэта сітуацыя. Так, і там добра, што ў Берліне ёсць Дусман, кнігарня, якая працуе там да 11, здаецца, ну, дзе, там, о палове на 11, я зразумею, мне трэба ехаць там з аднаго раёна ў іншы, я зразумела, што, ну, давядзецца заехаць, таму што не важна, што мне яшчэ там торба з кніжкамі, і гэта ўсё цяжка, і гэтак далей, бо проста гэта адчуванне, што як жа я прачнуся, ўсё буду піць раніцай каву, мне скончыцца. Ірына пабегла ў начнік. Я пабегла ў начнік, сапраўды. І вось калі ты, Альгерт кажа, што ўсе гэта сітуацыя ўсім знаёма, я абсалютна ў гэтым упэўнена, што гэта сітуацыя такая вельмі знаёмая і пазнавальная. І вось калі ты так узаемадзейнічаеш з аўтарам, з тэкстам, так, калі проста ў цябе ёсць гэта фізічная патрэба ў яе голасе, ці ў яго голасе, ці ў іх галасах, бо гэта і пераклады яшчэ да таго ж, так? Калі ёсць гэтая фізічная патрэба, то тут на тым, што я, напрыклад, нешта магу даведаць, ну, я не ведаю, што можна даведацца, каб вось я сказала, нет, стоп, вось тут далей мяжа, і гэта вось я не хачу пра гэта нічога ведаць. Вядома, я хачу, але нават пра што я даведваюся, гэта таксама вельмі ўсё па-рознаму бывае. Як я ўспрымаю тое, пра што я даведваюся, гэта далей. Мне здаецца, што вось гэта такая, гэта такі шар, які вельмі зіхоткі, ён пераліваецца, ён разнакаляровы. Вось гэта цікава разглядаць, мне здаецца. Вось у гэтым сэнс для мяне напаўнення чытання. Таму тут не паўстае пытанне, хачу ці не хачу. Так, я бы хацеў толькі трошкі пагаварыць пра імёны, якія тут прагучалі. Спачатку пра Такарчук і Уэльбека. Ну, для мяне, напрыклад, яны Такарчук зусім не з крайне левая аўтарка, а Уэльбек зусім не з крайне правы. Уэльбек тут якбы ён такі мізантроп. Ось, ён вельмі не любіць чалавецтва, прадыхкае яму смерць, прычым усяму чалавецтву. Імігрантам, і мусульманам, і белым, і чорным, і жанчынам, і мужчынам. Он лічыць, што чалавецтва прыйшло ў тупік. Ось, і тут як бы я б не стаў супрацьпастаўляць яго Такарчук у ідэалагічным нейкім плане, а хутчэй скажу вось што. Такарчук вельмі вітальная, як на мяне. Яна вельмі любіць людзей, яна вельмі за іх перажывае. Ось, а Уэльбек, ён вось такі, это мізантропічны холод, напрыклад. Тоні Моррысон таксама, па-моему, страшэнна чалавечная, страшэнна жывая аўтарка. А Петр Ханкі не. Вось, ён таксама, ён холодны, вельмі элітарны, вельмі такі строгі і таксама вельмі мізантропічны, як на мой погляд. Вот для мяне, скажам, пісьменнік, якога б я не стаў бы ні чытаць, ні перакладаць, ні наогул пра яго там гаварыць, вот Захар Прилепін. І тут вымалёўваецца цікавая схема, што вот жанчыны з гэтага ўсяго ўтраду выглядаюць сімпатычнымі аўтарамі. А все холодные, мизантропичные, ось яны чамусьці мужчыны. Да чаго я гэта веду, што все яны, пісьменнікі і пісьменніцы, якіх мы пералічылі, яны публічныя асобы ўжо дадаўно, вельмі знакамітыя ў свеце людзі, так? Яны все, уключна Такарчук, яны закладнікі і закладніцы свайго публічнага іміджу. Скажам, калі Мішэль Уэльбек аднойчы скажа, што я люблю вот людзей, я там тое і сёе, як бы он просто страціць шмат сваіх прыхільнікаў. І Петр Ханкі, калі ён гэтыя скандальныя трэчы свае все агучваў, гэта была спроба чалавека, якога забылі ў еўрапейскім літаратурным свеце, нагадаць пра сябе, арганізаваць нейкі скандал. А як мы можам арганізаваць скандал?
Цяпер гэта сказаць тое, што супярэчыць меркаванню вось гэтай ліберальнай большасці, і што будзе ісці супраць гэтага ліберальнага мейнстрыму. І нават Вольга Такарчук, якую я страшэнна люблю і паважаю, і лічу іх яе сярод вот гэтых усіх самай, напэўна, сімпатычнай. Нават яна, я думаю, я дзякуючы гэтаму іміджу, не можа сабе дазволіць публічная асоба сказаць нейкія больш складаныя, магчыма. Речі, так что давайте не будем забывать просто, в каком свете мы живем. Это свет, где мы, как только выходим в публичную простору, мы становимся закладниками того, что мы сделали и сказали. Ранее от этого залежит наш хлеб, и от этого залежит, где будут у нас новые верные прихильники. Я хотела одну невеличкую речь додать, что тут, мне кажется, еще важно так само и то, что эти выказывания певных письменников делают со мной. Вот эта кропка, у якую они у мне трапляют, она так само имеет очень важное значение. И снова же, вокруг этой кропки могут выбудовываться певные супольности, которые разглядают певные питания. Например, вокруг Хантки зараз была маса артыкулаў, дзе людзі разважаюць, і зноў жа гэта для гэтых людзей нагода паразважаць пра свае каштоўнасці, што ім важна, што ім не важна. Вось Лукас Берфус, які зараз атрымаў прэмію Бюхнера у Германіі, гэта вельмі высокага ўзроўню ўзнагарода, і ён у сваёй прамове ён казаў пра мінуўшчыну і гэтак далей, і вельмі такая эмацыйная прамова, і там таксама нават гэтая прамова выклікала. Ён сказаў, што ў Німеччыне не было денацыфіціроўкі, як гэта сказаць? Денацыфікацыі не было ў Германіі і гэтак далей, бо там шмат на якіх пасадах засталіся людзі, якія былі звязаныя з нацыстамі. І гэта прамова таксама выклікала шэраг пэўных водгукаў. І гэта зноў жа нагода паразважаць пра нешта. Я тады хутчэй акурат у развіццё таго, пра што зараз Верына казала. Разумееце, калі мы кажам пра культуру роўнасці або культуру няроўнасці, тут ужо мы можам пра тэрміны спрачацца колькі заўгодна. Мне здаецца, мы не павінны выпускаць такой штукі, што кожны з нас утрымлівае, і вось знову ж прагу ў сваёй кніжцы пра гэта шмат кажа, што адно з галоўных гэта практыка альтэрномії, гэта практыка таго, што мы адначасова можам утрымліваць у сабе самыя розныя асобы. І калі наш любімы там пісьменнік кажа вельмі непрыемныя нам рэчы, для нас гэта як бы практыка талерантнасці. Вось той самы дысэнсус і пошукі кансэнсуса, і зноўткі дысэнсус, ён і вынікае з вельмі простых рэчаў. З умення пачуць іншага чалавека альбо закрыцца, не слухаць яго. І калі мы разумеем, што вось тыя правы чалавека, роўнасць, дысэнсус, гэта не такія вельмі мудрыя штукі, дзеля якіх трэба збіраць асобных людзей і тут размаўляць, а яны пачынаюцца з Фейсбука, з майго ўспрыняцця проста любога там здрасця або да пабачэння, і гэта таксама будуць практыкі роўнасці і талерантнасці. І ў гэтым сэнсе як бы літаратура проста тое, ну, тая сфера, якая, ну, асабіста мне цікавая, напрыклад, а побач з ёй можа быць там медыцына, спорт і ўсё астатняе. То бок гэта проста, ну, месца, дзе рэалізуецца і бачны для мяне гэтыя працэсы. Магчыма, у залі з'явіліся? Я таксама хацела сваю ўставіць 5 капеек пра Ханкі. Магчыма, Ірына пра гэта чытала, можа быць, у нямецкамоўнай прасторы, я не ведаю. Я чытала проста артыкул, англамоўны артыкул. Таксама з того ж рэчышча, чаму далі?
І вось Ірина таксама сказала про те, што разважала про то, якіх бы аўтараў яна не стала перакладаць бы. Так вось адной з прычынаў, якую бачыць аўтарка гэтага артыкула, по-моему, амерыканскі, што перакладчыкі ў 90-е гады і выдаўцы перасталі перакладаць Ханкіна на ангельскую мову. Адпаведна, тыя, хто чытаюць па-ангельску, у тым ліку шведская акадэмія, якая выдае нумарскую перакладку, яны проста не ведалі гэтых твораў, якія былі напісаныя, прысвечаныя вайне, ухвалі Ханкі і гэтак далей. То бок тут мы зноў прыходзім да гэтай праблемы, вельмі цікава, якую вы абмяркоўвалі. Ось і таксама Ірына, ой, прабачце, Лілія казала так, пра тое, што я, напрыклад, няма такіх тэкстаў, якія не буду глядаць, то бок пра тое, што яны не былі перакладзены, адпаведна, як бы увесь спектр напісанага Ханкі не быў бачаны, уключна з ягонымі поглядамі, гэтак далей. Можа быць, мы ніхто ніяк бы не ведае, можа быць, гэта таксама сталася прычынай. І таксама я хацела б вось да Лілі сказаць, выказаць, ну, вяртаючыся на гэта, сказаць, што няма такіх твораў, якія б я не стала выкладаць, але пытанне ў тым, як іх выкладаць. Тут мне падаецца, ўсё-такі важны вельмі кантэкст, у які вы гэта змяшаеце, і гэты і майнкамф ніхто не будзе выкладаць у школе, напрыклад, дзецям на уроках літаратуры, а гэта вы выкладаеце на уроках, на занятках паэтыцы, так? Ставячы гэтыя творы ў адпаведны кантэкст, задаючы адпаведныя пытанні і наштурхоўваючы студэнту на пэўныя, як бы, ўсё-такі развагі. То бок тут вось важны гэты кантэкст, а не проста чытач кінуты сам-насам з гэтым тэкстам. Гэта таксама. Столькі да мяне, то я зрэагую. Так, насамрэч мы можам тут шмат выяўляць, можа нават спрачацца, што гэта будзе за кантэкст, што мы тут павінны ўлічваць. Не будзем у гэта паглыбляцца, як бы мы тут разумеем, да, што ёсць пра што казаць. Для мяне гэта, дарэчы, досыць важная асабістая пазіцыя, чаму я хачу гэта патлумачыць. Я спадзяюся, усе мы памятаем, што пасля Халакосту, пасля другой сусветнай вайны было вельмі, вельмі важнае этычнае пытанне, ці магчыма скарыстоўваць тыя навуковыя дадзеныя, якія атрымалі нацысты дзеля развіцця навукі. Гэта дасюль непразрыстае пытанне, і мы ўсе разумеем тут усе за, супраць, плюсы, мінусы. І ў гэтым сэнсе, калі там, гэтую алюзію ўжываць, гэты прыклад ўжываць да сваёй гуманітаркі, то я б таксама паставіла пытанне, ці там, павінны мы казаць пра погляды аўтара, ці павінны мы тлумачыць усе гэтыя кантэксты, і наогул, ці маем мы права казаць пра майнкамф, неважна там, у якія нават кантэксты мы гэта паглыбляем. І для мяне, калі я шмат разважала на гэту тэму, для мяне адказ выглядае такім чынам. Я не магу не казаць пра гэта, і нават пазбягаючы першапачаткова, як бы проста тлумачачы спачатку ідэі і даючы людзям самім магчымасць выказацца наконт, ну, самім успрыняць гэтыя ідэі і рабіць нейкія свае высновы, бо я вельмі баюся таго падману, якім, тут ведаеце, як з наркотыкамі, так? Мы, калі кажам, не, гэта абсалютны жах, мы ж падманываем. Бо яны таксама, калі б гэта ўсё было так жахліва, людзі б не ўжывалі. Гэта таксама і з гэтымі творамі, літаратурнымі, філасофскімі, палітычнымі. Калі б яны былі такімі жахлівымі, калі б яны былі абсалютна такімі кашмарнымі, за імі б не стаяла столькі людзей. І я павінна, калі, то бок, я не магу не расказваць пра тое, за чым шлі мільёны, каб зноў мільёны не пайшлі за падобнымі тэкстамі. Вось гэта для мяне мая этычная пазіцыя. Разам з тым я разумею яе слабыя месцы. І разумею, наколькі тут важны і кантэксты, наколькі тут важная адукацыя публікі і ўсё астатняе. Але гэта ўжо як бы тая зона маёй асабістай адказнасці, вось пра тое, што мы ў самым пачатку казалі. І гэта, ну, натуральна вельмі небездакорная пазіцыя. І мне здаецца, толькі ў дыскусіях, толькі калі гэта робіцца як бы публічным фактам, пра тое, пра што пра гэта можна разважаць, мы можам шукаць нейкія новыя магчымыя адказы, новыя спробы гэта пабачыць. Я хочу вельмі падтрымаць вас у вашай пазіцыі, таму што мне здаецца, калі не займацца нейкімі рэчамі, якія нас палохаюць,
то ёсць небяспека іх закансерваваць і ўвогуле не разумець, як яны, якое дачыненне яны маюць да нас цяперашніх. Ёсць абсалютна неверагоднае, вельмі шакавальнае відэа, дзе Майн Кампф чытае аўстрыйскі актор Квалтінгер. І гэта відэа просто я не памятаю, гэта было даволі даўно. Ён садзіўся перад публікай і чытаў, проста чытаў тэкст. І ведаеце, у чым жах, калі чуеш гэты тэкст? Ты разумееш, што нічога не параўнальна дэманічнага там няма. А ёсць выказванне абсалютна сярэднестатыстычнага абывацеля, які ён збірае. Я чытала неяк артыкул, уже, на жаль, не памятаючы, дзе Майн Кампф параўноўваецца з Карлам Краузам, які лічыцца першым у нямецкай моўнай прасторы, прынамсі, драматургам, які склаў п'есу ў жанры дакументальнага тэатра. Вось. І ён збірае, там гэта было падчас першай апошняй дні чалавецтва, называецца гэта п'еса, і ён проста збірае нейкія газетныя там размовы і гэтак далей, і робіць з гэтага тэкст. Вось, і там гэты тэкст параўноўваецца ў гэтым артыкуле з Майн Кампфам, таму што па сутнасці Гітлер робіць тое самае. І вось тут сапраўды робіцца страшна. Калі ты разумееш, што вельмі штосьці падобнае або прынамсі блізкае вось да гэтых выказыванняў ты чуў або чытаў у інтэрнэце. І гэта рэальна жах, калі ты разумееш, што вось гэтыя званочкі, яны ж не проста там вось пайшлі, да? Стварыўся тэкст, і яны і людзі пайшлі. Гэты тэкст патрапіў у штосьці. Так? І вось тут робіцца страшна. Мне здаецца, што гэты страх, ён у добрым сэнсе тэрапеўтычны. Каб проста зноў жа разумець, што адбываецца, каб не лічыць бяскрыўдным тое, што абсалютна гэта бяскрыўднасць можа, ведаеце, часам кажу, ну я ж проста сказаў, я не гэта меў на ўвазе і гэтак далей. Так можа варта падумаць, а што ты сказаў, што дакладна ты сказаў і што ты або меў або мела на ўвазе, калі ты гэта кажаш і гэтак далей. Гэта зноў жа, мне здаецца, такі момант адказнасці вельмі важна. Давайте тады ўжо паціху будзем усё гэтае дзела зачыняць. У мяне наканец ёсць для вас такое пытанне вельмі пра лакальны кантэкст, пра працэсы, якія адбываюцца ў сучаснай Беларусі ў літаратурным асяродку. Якіх вы ўдзельнічаеце альбо за якімі вы назіраеце? Што, на ваш погляд, там ёсць? І утапічна так, калі глядзець, што б вам было радасна, што там будзе далей? Ну, радасна. Так. У чым я ўдзельнічаю? Ну, вось у дыскусіі, напрыклад, зараз. Вельмі цікава было. Дзякую вялікі з размоўцам і арганізатаркам. Рэдагую кнігу новую Артура Клінава. Зараз сканчваю, бо там на розных этапах пераклады. Каролін Эмке, напрыклад, якая я спадзяюся, ўжо хутка выйдзе, ўжо рэдагуе. Альфред Ленгрэгі, так спадзяюся, калі-небудзь ўсё ж такі выйдзе, таму што такі праект вельмі складаны для мяне. Чаго б не хацелася? Мне хацелася б насамрэч, зачым я назіраю? Так. Ну, я назіраю насамрэч за супольнасцямі, якія ўтвараюцца ў нас вакол пэўных тэкстаў і аўтараў. Магчыма, мне не вельмі хочацца актыўна ўдзельнічаць у нейкіх колах,
Гэта хутчэй за ўсё такая суб'ектыўная для мяне рэч, таму што мне складана ў групах, групоўках і гэтак далей. Мне ўсё ж такі вось каптаруна для мяне такая прастора вельмі добрая, таму што там можна абсалютна быць індывідуальным і не і ў гэтай індывідуальнасці ўзаемадзейнічаць з іншымі. Таму вось гэта супольнасць, якой я займаюся зараз вельмі актыўна, планам на бліжэйшыя 2 гады. Чаго б хацелася? Хацелася б, каб гэты кантэкст патроху ўжо страчваў сваю лакальнасць, сваю зафіксаванасць на лакальнасці. Таму што мне не вельмі падабаецца чуць, што ў Беларусі гэта не будуць чытаць, альбо ў Беларусі гэта не будзе зразумела, Беларусі гэта не актуальна, для Беларусі гэта рана і гэтак далей, гэтак далей. Я хачу, каб у Беларусі было цікава ўсё тое, што цікава там у іншых нейкіх прасторах. Я не гатова рабіць спасылку, не ведаю, там не падрыхтаванасць беларускага чытача. Мне вельмі хочацца, каб беларуская прастора, і гэта я зараз назіраю, дарэчы, яна была больш адкрытая да імёнаў, да тэмаў, якія актуальны і важны ў іншых прасторах. Мне здаецца, што калі запускаць свежае паветра, гэта ўсім нам будзе на карысць, мне так здаецца. Ну, гэта мая, канешне, такая перакладчыцкая яшчэ мара, каб была зацікаўленасць, бо гэта азначае, што і мая праца будзе запатрабаваная. Бо зараз, на жаль, я не адчуваю такой запатрабаванасці сваёй працы. То бок я разумею, што тое, што я раблю ў плане перакладу, як адна мая сяброўка сказала, неяк, што гэта такі ідэалізм і нажыць за тэатрызмам, гэта праўда. Вось, насамрэч, гэта, на жаль, так, вось у гэтым кантэксце. Мне хочацца, каб гэта было іначе. Мне хочацца, каб Лукаса Бернса також чыталі, які там ускалыхвае зараз усіх у нямецкамоўнай прасторы. А ёсць па-беларуску кніжка, і яна ўжо перакладзена там ўсё 2015 годзе, здаецца, вось будзе другая. І я разумею, што не вельмі шмат хто ведае. Шкада. Ну, мне здаецца, што ў беларускай літаратуры цяпер адбываецца такі працэс абнаўлення. Я, натуральна, трошачкі спрашчаю, але сапраўды я бачу, як старыя аўтарытэты сыходзяць, з'яўляецца вельмі шмат новых аўтараў, змяняецца сам літаратурны працэс і змяняецца, напрыклад, узаемадзеянне паміж рознымі цэнтрамі сіл, так бы мовіць, беларускай літаратуры. Змяняецца ўсё, таму што, ведаеце, як беларуская дзяржава, яна ўсё рабіла выгляд, што можна адмяніць проста будучыню, вось, мы зробім усё па-свойму, да? Вот. А тое, што адбываецца, гэта не пра нас, не. Будучыню гэтую падмануць нельга і скажам, мне прыемна назіраць што? Прыемна назіраць, напрыклад, як тыя самыя ідэі роўнасці і культуры ад роўнасці паціху пранікаюць у беларускую літаратуру. І калі яшчэ гадоў 5 таму, напрыклад, можна было ўявіць пэўную сабе там, не ведаю, ну, вот старэйшае пакаленне пісьменнікаў або кіраўніцтва нейкай арганізацыі літаратурнай, якое магло яшчэ абсалютна ігнараваць. То цяпер вот всякие феминистские досягнения, например, привели до того, что уже вот эти мужички, которые чисто керуют, как они думают, они уже 100 раз задумаются перед тем, как там отправить какую-нибудь женщину сделать им каву. Они уже будут думать, ну да, это уже реакция будет на это. То вот они начали этого бояться, и это вельми добре. Просто змяняецца свет, і беларуская літаратура змяняецца таксама. І ведаеце, як Вітальд Гамбровіч, дзённікі якога я вельмі люблю, ён наогул як філозоф, вот ён казаў, вялікая праблема такая вызначальная у свеце, бо тое, што старое ўвесь час змагаецца з маладым. І войны, і грамадскія канфлікты, вось яно ўсё насамрэч мае пад сабой вось такі падмурак. Старое не хоча прызнаваць новае, а новае ўжо больш не можа мірыцца са старым. Гэта нармальны жывы працэс. Што адбываецца ў нас? Вот мы сабралі 36 подпісаў і выгналі Павла Севярынца з беларускага канцэнту. Здавалася, гэта ўнутрыарганізацыйная справа, але як шмат яна
показала, что есть на самом деле новая уже сила в белорусской литературе, якая уже больше не будет спокойно глядеть, там, что за нашими спинами спробуют провернуть какие темные делишки, якая будет протестовать. Вот. Ну и я згодны с Риной, чего бы я хотел. Так, я хотел бы того самого. Я хотел бы, как в Беларуси читали то, что читают в цивилизованном свете, как ведали письменников, которые там знакомитые, а у нас про них никто не ведает за одной единой причиной, что они на российскую еще не перекладены, або зусім мало перекладены. Ведаете, я в литературе такой попаданец. І як пачатковець, яшчэ толькі там штосьці пачынаю вызнаваць, таму за літаратуру не скажу за ўсё. А вось тое, што мяне радуе, то бок я як літаратарка-пападанец, а вось як арганізатарка крышачку больш вышэйшы статус маю. Тое, што мяне радуе, што прадмова, якая акурат і павінна расказваць усім жаждущым і страждущым пра літаратуру, сусветную, беларускую, гэтак далей, яна будзе. Так, натуральна, фестываль прадмовы, які ездзіць і па гарадах, і будзе ў Мінску, ён будзе ў красавіку, з 2 па 5 красавіка, туды ўсіх запрашаю, як спікераў, так і ўсіх, хто сёння прыйшоў. Вось гэта тое, што мяне асабіста радуе і ў плане літаратуры, і такім чалавечы. Вялікі дзякуй за тое, што пагадзіліся прыйсці сюды сёння і празмаўляць. І дзякуй за тую працу, якую вы робіце па-за межамі гэтай дыскусіі. Ну ўсё, мы скончылі. Нагадваю, што заўтра будзе вялікі івент, які завяршае ўсю гэтую гісторыю з тыднем. І дзякуй нам.